гэта імпрэза падрыхтаваны трыма арганізацыямі. Гэта пагоня, беларуска-амерыканская за адзіночэнне і беларусы выгнанне. Гэты сход таксама з'яўляецца часткай таго, што адбываецца па ўсім свеце. У гэтым годзе, наколькі мне вядома, першы раз дамовіліся, што гадавіна плошчы будзе адмічацца ўсёй эміграцыяй як мага шырэй, як мага ахватваючы розныя гарады, усюды, дзе ёсць беларуская дыяспара. Адбыўся сход у Менску. Вы ведаеце, што былі затрыманыя, і дзякуй людзям, якія гэта зрабілі, і не гледзячы на тое, што они ведалі, што будуць затрыманыя, пашлі. Адбыўся сход на Майдані, прысвечаны у рамках гэта ўсё тое, о чём дамаўляліся. Дзякуй вялікі Ганні, дзякуй руководству пагоні, якія ўсё гэта падтрымалі. Вы ведаеце, што была добрая прэса пра Майдан, калі яны пашлі да беларускага пасольства ў Кіеве. Адбыўся сход у Прагі, адбыўся ў Варшаве, у Познані. Таксама адбыўся некалькі дзён 19-го, адбыўся сход у Вашынгтоне. Адзінае, што мы хочам данесці да свету, калі гэта ўсё робім, тое, практычна гэта вельмі просты мэсэдж. Гэты мэсэдж заключаецца ў наступным. З майго пункту гледжання, Лукашэнка гэта не апошні дыктатар Еўропы, як прынята гаворыць, гэта першы дыктатар 21-го стагоддзя. Калі мы паглядзім гістарычна, ўжо можна казаць пра 20 год гістарычна, паглядзіце, што адбылося. Развал Савецкага Саюза. Казалася, што ўсё будзе добра, што будзе развіццё, што будуць праходзіць працэсы, калі такія страны, як Беларусь, як Украіна, як Расія, ўсё-такі гэта культурныя, адукаваныя, развітыя страны, далучацца да цывілізованага сообшчыства, будуць паважаць правы чалавекі, будуць развівацца ўстойліва. І што адбылося потом? У 94-м годзе, ва умовах, гістарычна і вядома, гэта была дрэнныя умовы для Беларусі, гэта был стрэс для народа, гэта людзі былі разгубленыя, не ведалі, што рабіць, прыходзіў Лукашэнка. І узнікае такі першы таталітарны рэжым у свеце. Не першы таталітарны рэжым у Европе, дакладней кажучы. Ён умацоўваецца. І пад гэтым прыкладам, як я лічу, происходит уздеяние и на Украину, и на Россию, и на Азербайджан, и на другие страны, куды все это расползается. И как вырешить эту проблему? Сегодня проблема Лукашенко – это не проблема белорусов только. Это та раковая пухлина, якая дает свои метастазы у другие краины. И это уже не только проблема Беларуси. И тому сегодня мы собираемся менавіта перед будинком объединенных наций. Другі мэсэдж, таксама вельмі просты, які мы дамаўляліся данесці. Паглядзіце, што кажа лукашэнкаўская прапаганда, што кажуць тыя людзі, які яго інтарэсы адстойваюць у том ліку і ў Злучаных Штатах, і ў Европі. Напрыклад, Сокар, напрыклад, Йофы. Гэта вядомыя аналітыкі, якія кажуць, што яны вялікія спецыялісты па Беларусі. Іх мэсэдж вельмі просты. Я слухав их персонально и то, что они кажут на различных Джеймстаун Фундейшн, на различных слуханиях, чи на различных мероприятиях, которые уплывают на то, какие решения принимают политики в Злучаных Штатах, в Европе, в Евразвязи, у России, у других стран. Они кажут, Беларусь – это не демократия, так, але Беларусь – это специфичная система, у якой Лукашенко имеет нетрадыцыйную легитимность благодаря social contract, социальному контракту, так званому. Мол, у Беларуси все задоволены, все его любят, недовольных нема, и тому он легитимен, навык не глядя на то, что нема выборов, нема правого человека, это, мол, такая специфика Беларуси. Так само яны кажуть, что с этого пункта глядя потребно Западу, Злучаным Штатам, Объединенным Нациям, громадским организациям, политическим организациям, Евразвязу развивать отношения ненавито с режимом и игнорировать оппозицию. Але, коли вы поглядите, что отбывается с Белоруссием, які выскоквая за пределы этой тоталитарной системы. Его так званая любовь до Лукашенко зникает за одну секунду, за одну хвилину. Ее больше нема, потому что вся иммиграция, мы сейчас бачим супраць режима, она его не подтримовывает. И это вельми важно показать
тое, што гэты тезіс аб social contract, аб нетрадыцыйнай легітымнасці Лукашэнка не з'яўляецца рэальным, што гэта фейк, што гэта міф, які пытаюцца навязаць міжнароднай супольнасці, палітыкам у другіх странах, прапагандысты, дыктатары. Вось гэта два асноўных тезісы. І прысвечана наша тое, што адбываецца, трэцяй гадавіны падзей на плошчы. Вы ведаеце, што тады нават прывіт дэмакраты, прывіт, як я лічу, таму што я ніколі не лічыў, што Лукашэнка можа быць дэмакратычным. Я заўсёды казаў, што ён апасен для акружаючых, што ён не можа быць цывілізаваным палітыкам, што ён апасен для страны і народа у сілу свайго, но тым не менш. Прывіт дэмакрацыі, лібералізацыі быў у 10-м годзе, і ўсё гэта вы ведаеце, добра ведаеце, чым скончылася. Гэта скончылася плошчай, ад 700 да 1000 арыштаваных, тысячы людзей былі пабіты, таксама тысячы былі вынуждены бежаць з краіны, каб захаваць сваю свабоду, а магчымае жыццё. І гэта канчатковая кропка ў усіх спробах паказаць, што ён дэмакрат. Вось гэта тры такіх стратэгічных моманта, якія аб якіх трэба гаварыць і якія трэба даносіць. Дзякуй за тое, што мяне слухалі, і зараз я прадастаўляю слова Алла Раманова.